Вітаю всіх! Мене звуть Петрусь Вершков. Я навчаюсь у школі номер 44 Якова Полоса, города Минск. Сегодня мы отмечаем величный юбилей. 80 годов перемоги та Великої Отечественної війни. Це свято, якого об'єднало усю нашу громадство. Бо немає землі, яку б не кормила тая війна. Ми гордимся мужністю, героїзмом, несокрушальною силою духу наших предків, які змагалися і перемогли. Мы бачым, якімі прыгожымі сталі вуліцы нашага роднага Мінску ў гэтыя святочныя дні. Але ж цяперашні выгляд горада вельмі адрозніваецца ад таго, як наш Мінск выглядаў у першыя дні вялікай перамогі. Жудасныя руіны, як глыбокія раны на целе горада і шматлікія ацалелыя жыхары. Вось, што можна пабачыць на фотаздымках Мінску 44-45 гадоў. Амаль 85% Мінска было знішчана, ператворана ў пекла на зямлі. І ўсё ж, сярод гэтага жаху выстаялі дамы, маўклівыя сведкі трагедыі. Яны нагадваюць нам, што вайна – гэта самае страшнае, што можна здарыцца з чалавецтвам. Мінулым годам я даведаўся пра гісторыю аднаго з такіх дамоў і хачу распавесці аб гэтым. Гісторыя гэтага дома нумар 23 па вуліцы Максіма Богдановича ў Мінску пачалася ў 30-х гады 20-го стагоддзя. У свой час будынак атрымаў назву Трэцяга дома Савету і будаваўся для сямей афіцэраў Чырвонай арміі. Падчас самай буйной бамбардзіроўкі Мінска 24 чэрвеня 1941 года жыхары гэтага дома, у асноўным жанчыны і дзеці, бо ўсе мужчыны сышлі на фронт, пусціліся ў бомбасховішча, якое было ў гэтым доме. Але нямецкая бомба зруйнавала ўваход. Хутка агонь і дым распаўсюдзіліся па вентыляцыі, і ўсе 146 жанчын і дзяцей згінулі жудаснай смерцю. Мужчыны дома таксама не вярнуліся з фронту. Дом ацалеў, а людзі нет. На жаль, нешмат жыхароў Мінска не ведае пра гэту трагедыю і няма мемарыяльнай шыльды, якая б нагадвала пра гэту трагедыю. Толькі прыкладна, у 2018 годзе адзін з жыхароў гэтага дома рашыў паставіць невялічкі камень з надпісю 24 июня 1941 года, 146 чел. Але ж, конечно, недостаткова для ушанавання пра гэтую трагедыю. Вось чаму я хочу расказаць аб гэтым і раблю, што магу, каб людзі ведалі пра гэту трагедыю. Вельмі спадзяюся, што гэты год, 80-годдзе перамогі, мы разам зможам зрабіць нешта для ушанавання тых трагічных падзей. Мы абавязкова павінны ведаць, якой цаной дасталася нам гэта перамога.